шановны спадар Рыгор. Дзень добры, шановная грамада, дзень добры, спадарня Тацяна. Вельмі рады і ўсцешаны быць на вашым радыё, ці не самым культурным і духоўным радыё, якое я ведаю. Так ёсць, дзякуй вялікі. Спадар Рыгор, я хочу вельмі на пачатку падзякаваць вам за кнігі, якія мы маем, вашы чытачы. Вядома, гэтыя кнігі не замяняюць выставачныя праекты, канцэртныя праекты, але гэта выдатная магчымасць знаёміцца з вашай творчасцю, паглыбляцца ў яе пастаянна, у любы час. Ваш зборнік паэтычны быў выдадзены ў 2018 годзе, і ў гэтым жа годзе у Нацыянальным мастацкім музеі адбывалася выстава персанальная, і гэтыя два творчыя праекты мелі адну назву «Ток». Так. Ёмістую, лаканічную, але хацела запытаць, якую сімволіку вы ўкладвалі ў гэтае слова і чаму менавіта яно стала прэзентацыяй вашых творчых праектаў? Вельмі простае тлумачэнне, хаця я доўга выбіраў назву і кнізе, і выставе, але што такое ток? Ток жыцця, ток крыві, ток энергіі творчай, чалавечай. І ток – гэта месца, дзе нашыя продкі збіралі ураджай, малацілі снапы. Вось это мой умалот, калі хочаце. Тое, што я намалаціў за шмат гадоў у паэтычнай творчасці, адначасова гэта ток маёй энергіі, які не спыняецца, ён працягвае. Мала таго, ток энергіі мастака, паэта не спыняецца нават пасля адыходу яго ў Божае валадарства. Это, калі хочаце, вялікая прывілея творцы, калі ён адпрацаваў, зразумеў Божае заданне, тое, што умоўна людзі называюць талентам, я не карыстаюся гэтым словам, таму што рэдка карыстаюся. Калі кажуць таленавітае дзіцё, гэта мяне пацяшае. Дзіцё здольнае ці вельмі здольнае, а талент – гэта вынік шляху. Альбо нейкага перыяду, альбо жыцця. І калі мы бачым умалот, які на таку сабраны, мы тады можам сказаць, это талент. Але тое, што даецца Господам Богам у выглядзе здольнасці альбо таленту, гэта заданне. І калі чалавек, мастак, паэт, кампазітар, музыка зразумеў гэтае заданне і адпрацаваў яго, і выканаў, і памножыў у вучнях, у добрых людзях, вось тады можна рапартаваць, што, Господзе, твоё заданне выкананае, дазволь выконваць яшчэ. І тады, мне кажуць, Бог дае чалавеку і пажыць, і дае яму добрае асяроддзе, добрую жонку, ўрэшце рэшт, якая не будзе крычаць: давай, хутчэй ідзі, зарабляй грошы, а якая будзе цешыцца з твайго ўмалоту. І таксама падзяляць гэты умалот і памнажаць яго. Это вельмі важная рэч, таму што ёсць, на вялікі жаль, шмат прыкрых, а нават трагічных выпадкаў, калі вялікі талент не зразумеў задачы. Вельмі шмат, на жаль, можна толькі шчыра спачуваць, а нават плакаць часам, калі вялікі талент раптам занядбаў Божы дар, умоўна кажучы, спіўся, здэградаваў, ці пайшоў не тым шляхам і пачаў служыць не Богу, а ягонаму апаненту, скажам так. І это можа быць у прыгожай упакоўцы, зрэшты, мы сёння пра гэта гаварылі, у мастацкай упакоўцы, гэта не мастацтва, гэта антымастацтва, нават калі яно і выглядае мастацтвам. Такога вельмі шмат. І гэта караецца, між іншым. Сколькі мы ведаем маладых смерцяў сярод рокераў, напрыклад, сколькі мы ведаем загіблых наркаманаў, алкаголікаў, ці проста, як кажуць, па нейкіх іншых прычынах людзі гінулі, памерлі.
Ёсць маладыя асобы, якія за 30-40 гадоў выканалі гэтае заданне, і можна, як кажуць, лічыць, што гэтае заданне на 150 гадоў, а яны упакавалі гэта ў некалькі гадоў. Такія прыклады ёсць, но яны адзінкавыя. І ўсё роўна трагічныя фінішы заўсёды. Заўсёды. Значыць, штосьці было не так. Таму трэба вельмі уважліва сачыць за сабой любімым. Это не значит, что ты это затиснул себя. Просто живи, будь свободным у любых варунках и разумей, что ты робишь. Для чего ты это робишь? Вынік то наш не ў тым, як мы хораша, сытна проживем, а ў тым, что застаецца. Вынік у тым, что ты пакідаеш. Спадар Рыгор, звяртаюся зноў да выніку. Гэта кніга, ток, і яна выдадзена ў 2018, паўтаруся. Верш тут апошні датаваны 2017, і ўжо мінула 5 гадоў. Безумоўна, за гэты час шмат яшчэ створана, і калі нават бываеш на вашых канцэртах, бачыш, што шмат вершаў вы чытаеце не з кнігі, а з рукапісных аркушаў. Ці ёсць ідэі? Дарэчы, гэта кнігу ўжо нельга набыць. Я тэлефанавала і ў выдавецтва, і ў некаторыя кнігарні. Гэта кніга ўжо прададзена ўвесь наклад. Яна прадалася за некалькі месяцаў. Сапраўды яна разляцелася, таму што я тады зрабіў некалькі буйных канцэртаў у Беладзяржфілармоніі. Першы канцэрт сабраў 800 чалавек, хаця зала ўмяшчае каля 700. Але мяне это ўразіла моцна, таму што розгалас быў велізарны, і мае сябры і калегі ехалі аўтобусамі з Магілёва, з Віцебска. І гэта мяне натхніла неверагодна. Эта кніжка проста вельмі хутка разышлася. Але у мяне гатовая новая кніжка, нават дзве, таму што ёсць кніжка прозы гатовая. Прозу я фактычна нідзе не друкаваў, хоць бы таму, што это намнога складаней. Чаму? Калі я пішу верш, я яго таксама доўга пішу, складана пішу. У мяне надта ж рэдка бывае, што вот я сеў, як это вот уяўляюць, што вот ён гусіным пером пры свечцы так раз, і муза прыляцела, там нейкае натхненне і верш. Не, я часам інжынер верша. Я настолькі яго канструірую часам, што нават спачатку ўзнікае ток, між іншым, два словы ці нейкія гукі, з якіх пачынаецца энергія. І калі ты за гэты ток учапіўся, ён цябе пацягнуў, вот праз цябе яно прайшло, то той імпульс можа і не застацца нават у самім вершы. Вось. І пасля яно ўзнікае, это дзіва часам. І ты сам дзівішся, ну як жа, вот учора яго не было, яно ёсць, адкуль яно ўзялося. І бывае так, што ты можаш тыднямі, месяцамі хадзіць, і няма гэтага току. І што б ты не рабіў, як ты не высільвайся, нічога не будзе. Зрэшты, умеючы гэта рабіць, я магу спакойна сесці і нарыфмаваць, але гэта не паэзія. Мало того, я болей скажу, што тое, што называецца вершам, яно можа быць выдатна зробленае ў тэхнічным сэнсе, але току можа не быць. І вельмі цяжка распазнаць, дзе верш, а дзе паэзія. І для мяне, напрыклад, я не магу казаць, што там 90% вершаў не ёсць паэзія, а можа і 95% не ёсць паэзія. Вось. Тут нельга казаць пра нейкія адсоткі. Гэтак, як шмат што напісанае алейнымі фарбамі на палатне, не з'яўляецца жывапісам. Хаця тэхналагічна это ўсё нібыта жывапіс. Але энергія, ток, інтанацыя, вось што важнае у любым мастацкім творы. Для нас вельмі відавочна. Вось музыка – самая абстрактная форма мастацтва. Там мы ж не думаем,
Што азначае вось гэты гук ці гэтая паўза, мы не думаем пра гэта. Мы ўспрымаем энергію, інтанацыю, мелодыю. Калі яна нас чапляе, значыць адбылося дзіва. Калі не чапляе, значыць не адбылося. Гэта таксама мяне у падлеткавым узросце, я памятаю, дзіва сустрэчы з паэзіяй. І калі я быў на аўтарскім вечары выпадкова, мне было 17 гадоў, і выступаў знакаміцейшы расійскі паэт Андрей Андреевич Вознесенскі у філармоніі. А я сядзеў там у версе на прыступках, нас па блату правяла матуля аднаго майго сябра школьнага, она там працавала. І калі я пачуў, из псов, как из зажигалок, светят тихие языки, тихие, не червоные, там, не, а тихий язык. И вот эта магия со мной отбылась. Я просто ходил некалькі дзён и паўтараў вось гэтыя словы. И я не мог от их отбиться. Это была абсолютно магия. Я ранее не чуў этого поэта, не ведаў. А тады я просто захварэў на гэта. І не толькі я пачаў чытаць, я да таго ўжо все пісалася, шмат пісалася, імітавалася. Я быў імітатарам Есеніна, абсалютным імітатарам. У мяне ёсць вершы, якія маглі быць у кнізе, і ніхто б не заподозрыў, што это не ён гэта пісаў. Я навучыўся імітаваць, а тады я навучыўся імітаваць таго ж Вознесенскага, Евтушенко. Это былі самыя знакамітыя і модныя паэты рускія. І калі я пачаў друкавацца на рускай мове, зазначыць, і быў ужо студэнтам, і ў мяне было шмат рускамоўных, трэба прызнацца, хорошых вершаў, а нават, можа, выдатных, прынамсі, так ацэньвалі тыя людзі. Я хадзіў па гэтых літаб'яднаннях, па газетах, і мяне вельмі высока падымалі. Але адбылася праблема, бо свядомасць мая ўжо выросла да абсалютна беларускай, яснай, канкрэтнай свядомасці, а мова не адпавядала. І вось тут адбыўся крызіс, які прымусіў мяне нешта рабіць. Я паспрабаваў было перайсці на беларускую мову і нешта зарыфмаваў, і не кепска это зрабіў, но убачыў, што гэта не паэзія, гэта проста, кажуць, рыфмаваная прадукцыя, якой было дужа шмат апроч мяне. І я просто перастаў это рабіць, таму што выключыўся ток, скажем так. І толькі праз 20 гадоў я заняўся сабой як мастаком, між іншым 10 гадоў пасля інстытута мастацкага паклаў на тое, каб все-таки зрабіць сябе пазнавальным аўтарскім мастаком, не проста прыгожа маляваць. Я быў запатрабаваны, но не быў самім сабой. І толькі дзесьці у 2001-2002 годзе я адчуў, што нарэшце это я. Ну, это і я адчуў, і людзі сказалі, што вот, ёсць. Ваш альбом называецца «Простыя рэчы», і вы малявалі з ранняга дзяцінства, недзе з гадоў 5, так. І малявалі простыя рэчы, якія бачылі ў сваёй вёсцы. І зараз займаюся тым самым. Так, і зараз вы бачыце прыгажосць у простых рэчаў, але геаграфія гэтых простых рэчаў, разнастайнасць гэтых простых рэчаў змянялася. Цяпер, што для вас простыя рэчы? Мастацтва ёсць ва ўсім. Іншая справа, што бальшыня людзей у простых рэчах бачаць простыя рэчы, а мастак, калі яму дадзена бачыць, ён у звычайнай рэчы можа ўбачыць вобраз, сімвал, знак, напоўнены той энергіяй, якую трэба выявіць і паказаць іншым людзям, і яны тады пачынаюць здзіўляцца, ну як жа так, я заўсёды, ўсё жыццё хадзіў каля гэтага плоту, а оказывается, ён можа быць такім прыгожым. Ці, скажем, я бачыў бульбіну і не мог разумець, што бульбіна можа быць мастацкай з'явай, ці цыбуля, там, ці... ну, все, што заўгодна. Все, што заўгодна, убачанае мастаком, можа стацца мастацкім сімвалам, вобразам, знакам, чым я, уласна, і займаюся. Таму для мяне простыя рэчы паўсюль, і я нават яшчэ, праўда, не зрабіў
гэты твор, но ў мяне ёсць ён распачаты цыкл гарод, палеткі, вот барозны нейкія, і у мяне нават ёсць эскіз такі, вот снег і вот такія кучкі гною. Вот як у вёсцы дзядзька вывез там, ну мы ж усё ведаем, чым, кажуць, якія ўгнаенні там на агародзе. Здавалася б, это не мастацтва. Но я зрабіў эскіз, калі это абсалютна мастацкая з'ява і пазнавальная з'ява. І аказваецца тое, што зусім антыэстэтычнае, здавалася б, яго можна ператварыць у эстэтыку. Не прытым вывесці яго абсалютна з кантэксту нейкага ганебнага, здавалася б. Всё залежыць ад погляду і ад стаўлення, як ты ставішся да гэтага і што ты хочаш з гэтага зрабіць. Бо нават вельмі прыгожыя рэчы могуць быць выяўлены як антымастацкія, чаго вельмі многа. Энергетыка, інтанацыя, вось што і ў паэзіі, і ў прозе, і ў выяўленчым мастацтве выяўляе мастацтва і не мастацтва. Вы калісьці расказвалі пра настаўніка, які прыехаў да вас у вёску і пачаў рабіць гэту вёску культурнай, пачаў вучыць дзяцей маляваць, пачаў вучыць на музычных інструментах. І менавіта гэты настаўнік і прывёз вас у Мінск, дзе вы мелі магчымасць далей развівацца. Ось цікава запытаць, што з вашай вёскай сёння на Гомельшчыне, ці віруе там якое культурнае жыццё, і ці хтосьці з гэтых дзетак, акрамя вас, пайшоў працаваць у культуру? Вёска, як і ўсе нашыя вёскі у заняпадзе, наша вёска велізарная, на больш за 3 кілометры. Там былі па 3 паралельны класы часам. Велізарная школа, велізарны клуб, 5 крамаў. У 75-м годзе ўжо цэнтральныя вуліцы былі асфальтаваны. Это палеская вёска. Мы настолькі здорава жылі. Там было так хораша. І калі прыехаў гэты чалавек, дай ему Бог здароўя, ён жывы, мы з ім кантактуем, хаця і жывем далекавата. Ён просто, вот што такое асоба у гісторыі. Ён змяніў просто абсалютна жыццё этой вёскі. Ён стварыў 2 хора, дзіцячы і дарослы. Ён дамогся, што для іх пашылі сцэнічныя касцюмы. Ён вазіў дарослы хор на розныя агляды ў Гомель, у Мінск, там на ВДНХ. Это вот вывести селян, там настаўнікі, калгаснікі в этом. Это здорово. Ён даводзіў амаль да прафесійнага гучання это все. Вот. І, канешне, калі ён стварыў эту музычную нефармальную школку, то першым быў я. Я 3 гады на баяне. Я нават нотную грамату з ім вывучыў. Вот, і я іграў. Зараз, конечно, я вже, але тым не менш. Дарэчы, это тое, што магло быць, напэўна, яшчэ маёй адной прафесіяй, каб я не займаўся тым, чым урэшце заняўся. Вось. Таму што ў 5 гадоў мяне пераклініла на мастацтве, на маляванне, і все. Я не хацеў быць ні лётчыкам, ні касманаўтам, ні шпіёнам, ні пажарнікам. Ну, дзеці хацелі вот такіх гераічных прафесіяў. Я хацеў толькі мастацтвам займацца. Нічога другога я не хацеў. Бацька мой спрыяў этаму і ганарыўся, што ў яго такі хлопец. Ён абсалютна все рабіў, каб вот выглядзеў я ў нейкай кніжцы, што сапраўдныя мастакі на мальбертах малююць. Бацька взяў і зрабіў мальберт. Ну, здавалася б, вясковы чалавек, але мала таго, 4 класы адукацыі, ён усё жыццё выпісваў там Аганёк, это всякія газеты, выпісваў раман-газету. І ўсё прачытваў. Вось такія былі сяляне, кажуць, якія маглі сабе дазволіць і самі адукоўвацца, і дзяцей адукоўваць. Мала того, і сестрыца моя, і старэйшы брат, яны таксама былі вельмі адукаваныя людзі, вельмі, скажем так, творчыя. Вось. Што да маёй вёскі, там, конечно, не такі вот уже дзікі заняпад, але калі раней клас быў, вот 2 класы, это 50 чалавек ці пад 60, да? То зараз клас 8, 10, добра, калі набіраецца. Хто-небудзь пайшоў, спрабавалі, але адна дзяўчынка
Марына Дашук, яна сталася тэатральным прадзюсарам, тэатральным крытыкам, і яна працавала і з купалаўцамі, зараз яна ў Польшы працуе, але вось мы пасля з яе мамай мы в адзін клас хадзілі, і калі мы з этой дзяўчынкай пазнаёміліся, я не ведаў, чыя яна, я просто зразумеў, ага, прозвішча нейкае. І аказалася, што это дачка моей аднакласніцы. Вось, это таксама вельмі хораша, і мы з ёй кантактавалі, нават нейкія праекты яна рабіла з нямецкай рэжысёркай пастаноўку у тэатры беларускай драматургіі, і трэба было тэкст, пераклад адаптаваць. Нехта зрабіў пераклад на беларускую мову, але это была мова не такая, якая мусіць быць. І яны прыйшлі да мяне ў майстэрню, і я ім некалькі нюансаў пабытовай беларускай мовы на ўзроўні не тое, што там мы ж ведаем, як людзі гавораць, але імітацыя той мовы я ім зрабіў, каб яно гучала так, як оно павінна гучаць. Так што нейкія былі такія моманты. Спадар Рыгор, хацела прапанаваць перайсці да самай цікавай нашай часткі. Чаму? Таму, што яшчэ адзін талент са шматлікіх ваш, гэта аратарскае майстэрства, і ток, той энергетычны запал, калі вершы вашыя чуеш у вашым выкананні, ён значна больш моцны. Таму перадаю вам мадэратарства і запрашаю нашых слухачоў атрымаць асалоду ад паэтычнай часткі нашай сустрэчы. З задавальненнем я прачытаю некалькі вершаў, якія гучалі ў праграме «Калядны дывертысмент», але пачну з верша, якім я і пачынаю гэтую кніжку і заканчваю. Тут ён самастойны верш, там ён у кантэксце паэмы «Знак перасцярогі». Тым больш для слухачоў вашага радыё, а я спадзяюся, гэта людзі духоўнага кшталту, бо іначай на што ж і слухаць, хай яны тады іншыя слухаюць. Ёсць простае шчасце упасці на юны мурог, на ўзмежжах турботаў, на ўзбочынах тлумных дарог і ў родных нябёсах душой патануць і вачыма, і роўняю стаўшы мурашцы рамонку траве, падумаць не страшна, што некалі ўсё ж пазаве усіх нас дадому нябесная наша айчына, і з вуснаў злятае, і чуюць мурог і мураш, ойча наш. Ну і вось, уласна, праграма «Калядны дывертысмент» пачыналася з верша «Мера святла». Я хачу таксама прапанаваць спадарству паслухаць. Гэты снег, панове, нібыта магічнае нейкае шоу, што душу вяртае ў пачатак, туды, дзе святло найперш, і, напэўна, снег гэты дзеля таго і прыйшоў, каб наўмысна патрапіць у верш. Ён, відаць, убачыў, што дзень мой замглёны брыдкай маной, і пра штосьці светлае сёння наўрад ці я напішу, і чакаць не стаў і пайшоў. Ды так, што, божа ж ты мой, мне цяруш проста ў душу. І так мала трэба, панове, каб трохі сабе памагчы. Варта толькі ўпусціць святло, дзе скруха кубло звіла, і няхай гэты снег растане, ды мерай маіх велічынь застанецца мера святла. Ну і яшчэ адзін верш, якім пачыналася гэтая праграма перад тым, як прайсці да уласна калядных вершаў, быў верш першаснежжа. А калі ўжо здаецца, што выйсця ніякага, і што шэраю фарбай запэцканы лёс, раптам бачыш, як белае, чыстае, мяккае першаснежнае дзіва сыходзіць
з нябёс. Палахліва нясмелая, белая, белая, урачыстая, чыстая, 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 с уцяшэннем спагадаю падае, радуе, закалыхвае, ціхае, ціхае, ціхае. А я вышняю, цішаю, верш гэты вышыю, першаснежжам журбу сваю зацерушу і стрыльна нябеснаю, белаю цішаю завинтую подрапаную душу. Ну і верш «Зімовы сон» я тлумачу на канцэрце, чаму я лічу гэты верш абсалютна калядным. Схадзіце у Нацыянальны мастацкі музей, паглядзіце на карціну нашага вялікага жывапісца Вітольда Каятановича Бялыніцкага «Бірулі», і вы адчуеце той стан, у якім мы чакаем каляднага дзіва, дзіва нараджэння нашага збаўцы. Вось той стан, это настолькі крохкае, такое узнёслае, нават палахлівае, палахлівы стан душы, ну, палахлівы у вельмі высокім сэнсе, калі мы баімся парушыць гэты стан. Ён акурат бывае вось на куццю, калі вось-вось яно, вось, вот такі стан бывае на Вялікдзень, калі вось-вось. І я праваслаўны чалавек, і на вялікія святы бываю ў храме, і на Вялікдзень асабліва, калі перад тым, як прагучыць Христос воскрос, ледзь-ледзь пачынаюць званочкі, палахліва, там, вот наближение вот этого дзіва. Ось так паэзія наближаецца, між іншым. Калі ты чуеш нейкія імпульсы, і ты ўжо гатовы прыняць. Ты яшчэ не разумееш іх, але яны цябе ўжо, кажуць, яны цябе намацваюць. Ці ты гатовы, ці ты яшчэ не зусім. Зімовы сон. У Вітольда Каятановича Белыніцкага Бірулі, пажадаўшы ўсім дабраначы, дрэвы сумныя заснулі, памаліўшыся да звышняга, за ўсе вёскі і сталіцы, прыцярушаная цішаю, спіць пустэльніца, капліца, да вясны закалыханая, у нябёсы закаханая, у снягах, сумётах ніцых, што ёй мроіцца, ці сніцца, можа, згадку бачыць нейкую, ці чуваць ёй голас Божы, варухнуць баюся вейкаю, каб той сон не патрывожыць, і душа амаль не месціцца у грудях, і дзіўна зроку бачыць, як дрыжыцца месяцу ці слязінцы ў Божым воку. Ну і, уласна, пачынаючы калядны дывертысмент, я прачытаю некалькі вершаў з гэтага цыкла. 88. Вось і пачынаецца калядны дывертысмент нумар 1. Прасілася сцюжа пусціць яе на пастой, ды холаду ўсім ставала, бо не пустой, пячора была ў той вечар, і хоць у той мясціне снежань завецца зусім іначай з прычыны адсутнасці снегу, але мяло пяском і мякінай, і холадна ўсім было, апроч натомленай маці, бо ў той дзіцячай усмешцы першай столькі было цяпла, што раптам вільготным зрабіўся пагляд вала, і вочы авечак святлом слязіліся ціхім, і шчасце капала з веек у парадзіхі, а звысеў яшчэ недасяжнае і слабое ёй чулася. Радуйся, дзева, Господь з табой. Ну і вось уявім, паколькі пастухі, і давайте уявім, што у дзеда, у пастуха быў падпаскам ягоны унучак, які таксама спрычыніўся да
дзіва раства. Зноў зіма і холодны стэп из усіх акрас, толькі блізкі агню, што 2001 раз сярод ночы уцехай кволаю для пастухоў, а вакол толькі здані ды цені людскіх грахоў, памнажаючы цемру, скачуць амаль па мне, і спалоханы месяц, як на бяду патух, і нібыта мурашкі па змоклай паўзуць спіне, і здаецца, што ў пятках дрыжыць мой загнаны дух, але я трывацьму не ў спрэчку, не на паказ, я пад паскам у дзеда, я і сёння я ў першы раз напрасіўся сам, і за гэта я сам плачу, і заснуў мой дзед, як пшаніцу прадаўшы спяць, а мне страшна і холодна, і я дамоў хачу, мне на пальцах гадоў усяго 2 разы па 5, і пяском сірока з-за мора мяце зіма, і апроч агню святла на зямлі няма. Але што гэта раптам у небе? Глядзі, глядзі, што за дзіўная зорка ўзіраецца на Бэтлеем. Гэй, стары, прачынайся, хутчэй уставай, вядзі, гэй, хто чуе навокал за намі, хутчэй, ідзем. І здалося па нашых слядах не 1 мільён. Падыходзім Пячора, Марыя, Язэп і ён. Ну і вось яшчэ адна версія пастухоў. Дык вось было яно так, панове. Мы з братам звычайныя пастухі, увечар той гналі ў кашару авечак і неслі свае грахі. Пра тое, аднак, ані не думаўшы. Лішняе думаць на што пастуху, тым болей, калі яшчэ і на падпітку. Ды і хто з вас, сябры, без граху? І раптам, во дзіва, нейкая зорка, даль Бог, раней не было. Мы з братам нават спярша падумалі, зноў, маўляў, НЛО. Стаім здранцвелыя бельмы, вылупіўшы на яе, як кажуць, анфас. Яна ж таксама, ну, чыста жывая. Яна ж тым часам, ну, чыста жывая таксама зеўрыць на нас. І нават авечкі сціхлі, нібыта голас ім заняло, дрыжаць спалатнелыя, быццам глытаюць зоркі тае святло. І вось здрыганулася раптам, міргнула і ціха сабе паплыла, святлом пазначаючы нам дарогу туды, дзе Пячора была. І быццам магнітам нас пацягнула, сам не ўцямлю чаму, ідзем за ёй, па святлу ступаем, і цалкам здалося належым яму. Здалося, даруйце, што і мы таксама ўжо трошкі тое святло. І так нам цёпла, панове, зрабілася, быццам і холаду не было. О дзіва, ды чую, за намі следам таксама нехта ідзе. І я азірнуўся, там нейкія 3, і кожны вярблюда вядзе. Гэй, хто вы такія? Спытаў я. Пачуў з нетутэйшым маўленнем адказ. Здалёк мы ідзем, чалавеча, вось гэтая зорка паклікала нас. Яе мы даўно ўжо чакалі, бо кожны з нас трохі астролаг-звяздар. Мы самі з Егіпта, Каспар мяне кліпчуць, а іх Мельхіёр Балтазар. То разам хадземце, сказаў я, бо дзякаваць зорцы мы з вамі радня. І ўжо як браты абняліся, нібыта свае мы ад першага дня. Ды вось, панове, зорка завісла, прамень паказаў на вертэп, і мы падышлі. Наперэй мы выйшаў той, каго звалі Язэп. Стаіць, усміхаецца, маўляў, заходзьце, вярблюдаў, хіба акрамя. Я нават забыўся здзівіцца, панове, адкуль мне вядома яго імя. І мы зайшлі у сутонні Пячоры, так-сяк асвойталіся спакваля, і бачым кабету, і яслі, і проста на сене голенькае немаўля. Хлапчук, панове, ляжыць і свеціцца, ажно ў бакі мяне павяло, і над галавою ягонай кудзерчатай кружком абведзенае святло. А як яго зваць?
мой брат спытаўся, што ўсё маўчаў, як нямы. Ісус, лагодна шапнула Марыя, і ўкленчылі мы. А потым на золку дамоў вярталіся, паціху днець пачало, маўчалі, думалі, яшчэ не ведалі, што і самі ўжо тое святло. Час маем яшчэ? Ну і наступны верш, гэта акурат тыя, хто сачыў за той зоркаю. Зараз хвіліначку, акурат. Ну, бачыце, не падрыхтавана, не хораша. Гэтая тэма, як кажуць, якую можна пісаць бясконца, таму што дзіва невычарпальнае. Дзіва не можа быць вычарпаным. За 2000 гадоў ніхто яго не вычарпаў і ніколі не вычарпае. Ні ў музыцы, ні ў жывапісу. Колькі напісана геніальных карцінаў мастацкіх за ўсе гэтыя гады. І будуць пісаць. Таму што кожны чалавек, кожнае пакаленне пераасэнсоўвае гэтае дзіва. А яго, ну што, дзіва, вось наш збаўца, вось наш Бог. Як кажуць, а гэта космас, гэта бясконцасць. Таму што як уявіць? Бог уцялеснены, мы яго уяўляем. А як уявіць бацьку? Як кажуць, это ж не фальклор, не дзед на барадаты на хмарцы плыве, кажуць. Это сусветнае ўсё. Сусветны розум, сусветны дух, сусветная энергія. І казаць, што ўсё вот этае вот адбылося само па сабе, вот это ўжо, калі гаварыць пра нейкага атэіста, які думае, што я з адной дзяўчынкай 15-гадовай недавно не то, што дыскутаваў. Я атэістка, я говорю, хорошо, а ты допускаешь, что тело, вот это тело, а ці ёсць у чалавеку душа? И она кажа, ёсць. Я кажу, так, а як жа, калі яна ёсць, а яго нема? А куды яна дзеваецца? А она потом в другое тело переселяется. Я говорю, сама? Вот недзе полетела, и сама, ну вот я туда, да? Нават калі так, нават калі мы будем буддыйскімі нейкімі катэгорыямі разважаць, оно просто само. Вот. Ну, это адразу, як кажуць, пасуе, чалавек не ведае, што казаць. Калядны дывертысмент 4 – гэта тыя, якія сачылі за зоркай. Мы ж, панове, былі, як і ўсе, кожны раб і грахоў і аблуд. І ніякіх, паверце, ілюзій, што гэткі надарыцца цуд, мы, вядома ж, не мелі, бо ведалі, хто чаго варты. Але отже, як кажуць у рускіх, фартовая выпала карта. Раптам нейкая зорка, адкуль яна, што гэта, як? Бо да мапаў небесных мы ж бачым, яна не пасуе ніяк. Гэта знак, нам сказаў Балтазар. А знаменнем пярэчыць не трэба, бо з няверцаў адпрэчвае неба, бо шанцуе не кожнаму так, не прадайма ж свой лёс за пятак. Я ж, паверце, сябры, не хлушу, кожны слухай душу. Праўду кажаш, Васпане, пацвердзіў ягоныя словы Гаспар. Знакі неба закона, тым болей, калі ты хоць трохі звяздар. І разводзіць базар недарэчна, тут часова, а ў небе мы вечна. Ну а ты што маўчыш, Мельхіёр? Ты ж таксама аматарам зор. Я, вядома ж, яму не пярэчыў, ды і што там пярэчыць было мне, калі ў вочы магічныя промні. Ах, панове, якім жа дзівосным было яно, тое святло, і здалося, што нас неразумных яно на парукі ўзяло і пайшло, і нібыта пазвала, і ўжо як абраннікі цуда за святлом без ніякай прынукі памкнуліся нашы вярблюды. Ну і мы ўжо за імі. І ногі, здалося, не чуюць зямлі, і здалося, анёлы ці то аблачыны над намі плылі, а ўжо ля Бэтлеему да нас, як свае пастухі і авечкі. І здзівіўся я, іхніх вачэй палахліва дрыготкія свечкі у сутонні нібыта з нічы ад таго залатога святла. Аказалася, іх, як і нас, тая дзіўная зорка вяла.
І за той павадыркай нябеснай ужо без развагаў пайшлі мы, а за намі ў наступных вяках не спыняцьмуць хаду пілігрымы, і дайшлі, і пабачылі, і зразумелі, навошта была тая зорка, і што на зямлі не бывае праўдзівей святла. Ну і вось пачынаецца калядныя святы. Ну і адзін з вельмі яскравых, як кажуць, атрыбутаў, ці нельга так называць, батлейка. Без батлейкі каляды, як кажу, зорка, батлейка. Паколькі на днях каляды, дык вось вам сцэнар батлейкі. Уступ пажадана скрыпка ці як кампраміс жалейка. А гэта нутро пячоры, што служыць, даруйце, хлевам. Направа стойлава ловая, авечае стойла налева. У цэнтры, канешне ж, яслі. У яслях, вядома ж, сена. На сене дзіцятка голае. Вось тут галоўная сцэна. Дзіцятка тое непростае. Мусіць яно свяціцца. З ім побач мама Марыя. Не так сабе маладзіца, таксама ж заўсёды свеціцца усмешкай ціхай і німбам. А імбы цяпла хоць трохі, спагады большае імбы. А разам з імі Іосіф, муж шчаслівай матулі. Ён тое дзіцятка дзівоснае бацькоўскай ласкай атуліць, і думак цёмных не мецьме, што ён не бацька ж нібыта, і тым уратуе душу сваю ад цемры і ад нябыту. Яшчэ вешчуны з Егіпту, яшчэ пастушкі падпітыя, яны ж таксама ў сюжэце святлом раптоўным налітыя. І ўсё, што мусіла стацца, урэшце збылося, сталася. І між камянёў у шчылінах зорка ім усміхалася. І ў тым, далі Бог, панове, ніякіх няма дзівосаў. То проста бацька шчаслівы на сына глядзеў з нябёсаў. Перадсвяточная. Штогод, нібы дзятва, чакаем новы год, і зноў заводзіць свет шалёны карагод. Дзівосная пара вачэй зачаравання, у Лондане майскверы і к'явіку гаваня, чаканне перамен дабротаў і свабод, насуперак журбе, слязам, расчараванням, знявераных сябе падманьваем чаканнем, бо хоць старэе час, ды маладзее год, і хочацца прыгод, і трызніцца Алімп, і мроіцца Парнас, так нас з дзіцячых дзён гукае цвеліць рэха. Вось прыйдзе Дзед Мароз, і нам насыпле з меха усё, чаго чакаць стаміўся кожны з нас, і ўдосталь будзе ўсім, а нават на запас. Чакаюць Новы год, жадаючы дзівосаў, і горды ўнук славян, і фін, і эскімосаў нашчадак, і тунгус, што быў паэту дзікі, а зараз, дай та Бог, заможны і вялікі. Нібы вясёлы шторм, шчаслівы землятрус, у Вільні і Дняпры, Гародні і Таскане. І сэнс відаць у тым, што ёсць само чаканне, і што ў чарговы раз цярплівы беларус чакае перамены, трызніць, як дзіця, што прыйдзе Санта-Клаус, ці ўсё ж святы Мікола, і зробіць нам святло і ўдома, і наўкола, і ўдосталь будзе ўсім па-людскаму. Хаця, дай Божа, каб ні слёз, ні стратаў, ні параз, пачуй нарэшце нас, ну хоць на гэты раз. Эх, раз, яшчэ много раз. Вы мне сигнализуйте. Добра. Что... Ну, вось, чакаючы дзівосаў. Вот ёсць эпіграф, мы с тобой в чудеса не верим, от того и у нас не бывает. Давид Самойлов.
Завершаны справы пільныя, падбіты рахункі года. Ёй толькі прыбраць ялінку, падвесці вусны і броўкі, затым закупіць смакоцце, раз ёсць такая нагода, і ледзь не зарплату выкінуць у чэрава камароўкі, пасля каралевай кухні шэдэўрам свята адзначыць, нібы кулінарнаму ідалу шчымліва паспавядацца, а потым прыбрацца ў лепшае. Шкада, што ніхто не бачыць, ды трэба ж хаця б на святы самой сабе падабацца. Затым іронію лёсу, ну тую, што з лёгкай парай, глядзець хоць на памяць, ведаеш суплёты падзей і фразаў, і ўрэшце слязу выціскаючы цыганістаю гітарай, себе ратаваць абсентам ад роспачы і маразмаў, і доўга чакаць, што раптам пазвоніць нейкае дзіва, ды штосьці дзіва марудзіць твае мінаючы дзверы. Яно, далі Бог, збылося б у мроях, а нават праўдзіва. Ды як жа яму адшукаць цябе, калі ты ў яго не верыш? І што тут сказаць у вершах? Ці вусна, ці на паперы? І чым мне цябе суцешыць? Абстрактна або дакладна? Адно я магу параіць: ніколі не страчваць веры. І ў дзверы анёл пазводзіць з дзівоснай зоркай каляднай. Браво! Дзякуй. Спадар Рыгор, дзякуй вялікі вам за калядны падарунак для нашых слухачоў. Віншуем вас шчыра са святам Божага нараджэння. Дзякуй і вас таксама. Хай вас ахоўвае Бог ва ўсіх вашых праявах, бо там, дзе ён, там вашы праявы слушныя і правільныя. Дзякуй вам вялікі, дзякуй нашым слухачам, да сустрэчы з Богам. Дзякуй усім, бывайце здаровы. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.